І вось з тае пары, як яна памёрла, мінула колькі месяцаў. Абдзіраловіч меў такі характар, што што-небудзь незвычайнае ў жыцці не ўражала адразу душы яго болем ці радасцю. У маленстве ён бачыў вялікі пажар перад самымі пакровамі ў вялікім селенні далёчка ад крупак. Шалёны агонь, як мятлою, змёў, злізаў і двары, і хаты, гумны і сяніцы. Пагарэлі дзеці і бабы, згарэў увесь скот і сабраны за цэлае лета хлеб. Заможныя гаспадары парабіліся старцамі. Людзі з гора ірвалі на сабе валасы, ламалі рукі, горка плакалі, вылі і стагналі. І нават у старога пана Абдзіраловіча кранулася сэрца. І ён, прыляцеўшы на злую прыгоду сваімі батракамі, кідаўся ў агонь і ратаваў падурнеўшых ад страху людзей. Ігналік тым часам хадзіў толькі асцярожна сярод абгарэлага бярвення і мужыцкай худобы смяцця. Хадзіў як старонняя асоба і не мог адчуць глыбкасці людскога гора. Таксама, калі быў на фронце, бачыў спачатку вайны шмат трупаў, ды яшчэ ў адным груду. Іншыя таварышы яго ад гэтага бачання трацілі спакой, сон і апетыт. А ён доўгі час і ў гэтым разе быў толькі пабочным глядзеннікам і ціхім думаннікам. Меў такі характар, што нічога не адчуваў глыбака адразу. Затое ж, калі міналіся дні, тыдні і месяцы, і калі ў іншых людзей слёзы высыхалі, ён патроху ды болей пераймаўся тым, што некалі фатаграфічна адбілася ў яго памяці. Глыбей адчуваў тое, што другіх збівала з ног адразу, а потым пераходзіла ў іх і забывалася імі. А пасля таго пажару прабегла болей 10 гадоў, як давялося быць яму ў Магілёве ў справе паступлення ў войска. Любіў ён гэтае ціхамірнае тыпова беларускае места. Любіў яго ціхія завулкі сярод сонных садоў і маленькіх домікаў аб 11 гадзіне ціхога вечара ўлетку. Любіў магілёўскага чыноўніка ў жаўтавата-белым з непрыкметнымі плямкамі на грудзях кіцелі. Ведаў, што ў таго ёсць ахвота загаварыць з прыезджым, добра апранутым чалавекам. Для таго ахвотна зюкаў з ім аб жыцці дробнай магілёўскай шляхты ў знаёмых абодвум ваколіцах і засценках. Адкуль новы прыяцель-чыноўнік і сам родам, і разам з ім ганіў і хваліў магілёўскіх жыдоў. Любіў пасядзець у магілёўскай піўной з напята па-летняму расчыненымі дзвярмі пад зялёнаю вывескаю беларуска-амерыканскі бар. У піўной шыравокая, круглавідая з белаю шыяю і беленькімі мяккімі ручкамі мяшчанка ў шырокім, з рабенькага паркалю капоце частуе гасцей нядужа цёплым півам і ласкавай размоваю. Жаліцца на духату і тамуючы махае хвостачкаю перад ружова-потным сытным тварам. І пытаецца: «Хлопец вы, ай не, а калі не, дык чаму не носіце на правай ручцы зараўчальнага пярсцёнка?» Любіў часам падзівіцца на клум жыдоўскай вуліцы, дзе вас палічаць за важнага купца і па заслузе ацэняць вашу адукацыю, уборы і веданне еўрапейскай палітыкі. А ў аптэцы на рагу замятныя ляпёшкі пагамоняць з вамі прыкладам гэтак: «Вы хочаце пайти ў гарадской сад? Пожалуйста, лучше за всего просто по нашей улице, до конца и направо». І любіў сядзець у садзе на лавачцы сярод кустоў акацыі, высока на кручы, і адтуль любавацца на Дняпро, лупалаўскія хаткі і садочкі, і залацеючыя далі на заходзе сонца. Цямнее, халадзее, згаманілі па дарожках гуляннікі, завухала аркестровая музыка. За плотам на адхоне дарогі, каля тумбаў, збіраліся хлопцы-галузы, крычалі па-жыдоўску і па-беларуску, і сярод іхнай кашы нейкі мужык спакойна стаяў, слухаў музыку, і ўвесь гам і маўкліва дзіваваўся на ўсёй нагуляючых паноў. Адзінокі тут у сваёй белай кароткай швіцы з даматканым паясом і ў белай маргелцы. Ну і што ж за дзіва? Невялікая ў тыя часы пракуда.
Мясцовая публіка гуляла ў садзе, мужик стаяў за плотам і дзіваваўся на паноў. Але нейкае засмучэнне гарнула душу Абдзіраловіча. Быццам сорамна зрабілася яму. Слёзы навярнуліся на вачах, і ён глыбака адчуў усё вялікае гора тых даўніх, мінулых, няшчасных, пагарэлых і разам усё вялікае спрадвечнае гора мужыцкай Беларусі. Так бывае з іншымі людзьмі, што не могуць яны памятаваць абы-якога матыва, абы-якога голасу ад першага разу. Затое ж, калі мінуцца дні, тыдні і месяцы, або і цэлыя годы, неўспадзеўкі, нечакана, з найменшай прыгоды, маючы нейкае адношенне да мінулай пары, у ушах раптам ясна, выразна і з дэталічнасцю падобна загучыць той матыў ці запяе той голас і збудзіць у душы абраз даўна пражытага часу і выгукне асабліва тонкія пачуванні. Гэтакі ўжо меў ён характар, што трупы, бачаныя на вайне, безуважна пачыналі парушаць часам яго спакой толькі тады, калі адышлі яны болей-меней у мінуўшчыну, а фатаграфічны адбітак іх паспеў болей-меней урэзацца і намуляць след у мозаку. І вот цяпер, калі з той пары, як старая памёрла, як пачаўся бальшавіцкі лад жыцця, ужо мінула колькі месяцаў, і новая троху-патроху траціла сваю новасць. Вот цяпер толькі Абдзіраловіч быццам абдумаўся і пачаў прымаць не новую навіну блізка да свайго сэрца. Старую хаваў ён з Васільком, калі цела ўжо смярдзела, бо нябожчыца пралежала на стале колькі дзён, пакуль вуліцы сцішыліся пасля калатніны і можна было завесці яе на могільнік. Скончыць нікому непатрэбную даўготу прыкрых і тупых мясцовых хаўтур. Ні Васіль, ні ён за ўсе гэтыя дні, нават у дзень пахавання маткі, не плакалі па ёй і ў душах не шкадавалі, што памёрла. Толькі як бы саромялись, што яны так думаюць і чуюцца. Працівілі здесь з'яснення той думкі і таго чуцця і выглядам чэсна маўчалі. Спачатку ім замінаў заняты стол, а после нічога. Толькі ўвечары, як пахавалі, яны без поўнай шчырасці пагаманелі троху аб той, што ўжо не было ля іх і ні разу не будзе ля іх, а між іншым прыемна зліліся абодва думкамі на ўспаміне, як яна заўсёды ірвалася з мураванага падзямелля к жыццю пад саламянай стрэшкай сярод вольных палёў і лясоў роднай старонкі. Надарма ірвалася, сказаў Васіль, барабанячы ў парозе бляшанаю самаварнаю трубой, не зірнуўшы к Абдзіраловічу. «Ота ж надарма», – дадаў ад столу той, лістаючы капітал, і падумаў, што будуць гніць яе старыя косці сярод мураваных падзямелляў чужое Масквы. Пайшлі дні за днямі, Васіль хадзіў на работу, бегаў на сходы, працаваў у камітэце. І Абдзіраловіч рэзка захадзіў да яго, нудзіўся ад дзяньгубства і разважаў, што рабіць. Так было, пакуль не прыкульгаў з бальніцы Карпавіч. Рана яго была зусім не цяжкая і лёгка загаілася, але кулька зачапіла нешта такое, што Карпавіч так і застаўся кульгавым. Ён надта бедаваў, што схаўтурылі бабу без яго, але незабавам уцешыўся з важнай для яго прычыны. Цэнтральны камітэт партыі запрапанаваў яму паехаць у Н, у сваю старану і памагчы там таварышам заснудзіць бальшавіцкі лад жыцця. Першы раз давалі такую веру Гаршку, і дзядок так дужа здаволіўся, што доўга ніяк не ўмеў схаваць свае гордае радасці. Падбіў ехаць Васіля і не быў працівен, што хлопец паднамовіў ехаць з імі ў Н і прапаршчыка. За прыгожыя відалю падабаў Абдзіраловіч новае месца, і гулянне па мясцовых ваколіцах было салодкім для яго супакоем ад бальшавіцкай сабатажнай бесталкоўшчыны на цывільнай службе, дзе пачаў працаваць, калі адная вайсковая камісія звольніла яго па беламу білету. Меў даволі часу, жыў адзінотна ў невялікай і ціхай жыдоўскай сям'і, упадабаў гуляць і любавацца на прыгожыя відалі наўкол Н і разважаць аб жыцці. Перабіраў у памяці розныя часіны жыцця свайго, асабліва дзяцінных гадоў, як знаходзіўся ў крупках, і пэўніўся цяпер, што ніколі не меў ён такога сынняга чуцця да старога пана Абдзіраловіч і да памяці забітай сялянамі пані, якое зазвычай бывае ў дзяцей да сваіх бацькоў.
Яму здавалася, што прынамсі да нябожчыцы маткі ён заўсёды болей, чымся да іх меў прыязнасці. Як бы кроўнай блізкасці, хоць і не ведаў, што яна не толькі любая для яго нянька-маланка, а яго родная матка. І цяпер разважаў так. Ну, ведаю аб матчынай тайне. А што ж змянілася ў думках маіх ці ў чуццях маіх? Нічога. Але бесстаронні чалавек, паглядзеўшы на яго збоку і абмеркаваўшы кожны рух яго нутранога жыцця, сказаў бы, што калі прызнанне канаючай маткі нічога не адмяніла ў яго адносінах, хоць бы ў думках да блізкіх так ці іначай яму людзей, маткі, старога Абдзіраловіча, забітай пані Васіля, дык неўпрыцям для яго самога гэтае прызнанне ўжо адмяніла яго адносіны, ці лепей сказаць, пагляды яго на адношанне да сацыяльнай рэвалюцыі і на ўчасце ў наладжванні новага жыцця. Раней быў ён быццам звонку ад народа, ад сялянскай і работніцкай грамады, пазіраў на рэвалюцыйную завіруху так, як некалі на вялікі пажар у сяле. Гэта значыць так, як можа пазіраць толькі старонняя асоба. Калі раней бачыў, як на кожным вакзале, на кожнай вярсце і чым бліжэй да фронту, дык тым балей катастрафічна гінула жыццё вялікай імперіі, створанай крывавымі мазалямі і потам гэнай грамады. Калі бачыў, як разам з тым гінула наўкола астатняя сумленнасць і гінула астатняе спадзяванне, што ком яшчэ зачэпіцца на нейкім сучочку і не разаб'ецца ў дробныя брызачкі пад гарою, калі разважаў раней аб усім чыста, што дзелася каля яго, дык ізноў такі ставіўся без боку, водаль ад народнага няшчасця, па-за праклятаю чартою. Толькі часам плёскаў ён рукам, як нехта добры над чужою бядою. Цяпер жа адмена яго была ў тым, што, пачуўшы прызнанне маткі, ён быццам пачуў і сябе тою грамадою, ад якой стаяў раней збоку. Калі раней на ўчынкі розных непачэсных ахвотнікаў кіраваць няшчаснай людской чарадой глядзеў як на ўчынкі адурэлых, которые пакуль што сваволяць беспакаранна, дык цяпер пільнаваў з асаблівай балючасцю кожную з боку іх няпраўду, хоць і заставаўся яшчэ ў угоду свайму характару толькі пабочным глядзеннікам і ціхім думаннікам. Разам з тым усё болей не любіў тых афіцэраў, што ўсё выязджалі і выязджалі па-за чарту бальшавіцкага панавання. І ўсё болей набіраўся прыкрасці да сабатажнікаў у гэнай чарце. Разам з тым, аднак, усё болей цешыўся, што сам зволены з войска па беламу білету.